час вядзецца случай, мне было цікава заўжды, што там насілі, і так атрымалася, што я збірала матэрыялы па менавіта гэтым строю, і апынулася, што іх дастаткова шмат. Большасць матэрыялаў гэта будуць менавіта старыя фотаздымкі пачатку 20-го стагоддзя. На дзіва іх захавалася досыць шмат. Часткова з-за таго, што Слуцк быў недалёка ад Мінска, і там можна было зручна дабрацца, гэта ўсё-такі неглыбокае палесе. Часткова таму, што там былі больш заможныя вёскі вакол Слуцка, вёскі выбранецкія. І этнографам было цікава туды заехаць і пафатаграфаваць той адмысловы строй, які там склаўся. І такім чынам мне сабраўся масіў, які мне хацелася паказаць, і трошку яго прадставіць згрупіраваным па розных прыкметах і параметрах. І хацелася б найперш сказаць, што традыцыйны строй гэта комплекс адзення, які сфарміраваўся ў пэўны час, у пэўнай мясцовасці, сярод пераважна вясковага насельніцтва, і які мае свае характэрныя візуальныя адметнасці, якія ў найбольшай ступені захаваліся менавіта ў жаночым строі. Калі мы паглядзім на мапу Слуцкага павета і межы, то можна пабачыць тут Слуцк, і распомнік будзе менавіта пра строй, які бытаваў вакол Слуцка, пра што пісаў Ісаак Сергаў, пра выбранецкія вёскі. Гэта вёскі, дзе жылі выбранцы, гэта значыць, што з вясковага насельніцтва выбіралі ў войска ВКЛ і Рэчы Паспалітай, набіралі ў войска мужикоў, і за гэта яны атрымлівалі пэўныя свае паслабленні і земельныя надзелы, і паслабленні у падатках, розныя эканамічныя зручнасці. І такім чынам там сфарміравалася насельніцтва, якое было больш заможнае. Акрамя таго, ў Слуцкім павеце яшчэ будавалі розныя іншыя строі, якія потым іх Раманюк выдзяляў Папрыцкі-Клецкія, Ляхавіцкія строі, але мы будзем казаць найперш пра слуцкія, і трэба адразу яшчэ адзначыць, што гэта не значыць, што такі строй насілі ва ўсім Слуцкім раёне. Большасць матэрыялаў гэта менавіта навакольныя вакол Слуцка вёскі, і вельмі верагодна, што вакол на больш далёкай адлегласці ўжо насілі штосьці іншае, але па гэтых тэрыторыях візуальных матэрыялаў амаль што няма. Пачнем з жаночага строю, таму што жаночы строй не толькі у Беларусі, але і ў іншых краінах найбольш паказальны. Найбольшая колькасць розных адметных характарыстык прысутнічаюць менавіта ў жаночым строі. І пачнем, канечне, з кашулі, як галоўнага такога віду адзення. Кашулі бытавалі тут чатырох відаў. Кашулі з даматканага палатна класічнага крою паліковыя, кашулі з крамнога матэрыялу, але паліковыя, такія ж самыя, толькі пашытыя з крамы, бо былі відаць грошы, каб набыць крамны матэрыял. Кашулі наездцы і модныя розныя блузачкі і кофты. Зараз паглядзім, што ў іх ёсць. Кашулі з даматканага палатна сустракаюцца не арнаментаваныя, проста белыя, або, магчыма, яны проста перасвечаныя фотаздымкі. Альбо, магчыма, гэта ўжо такая мода кшталту, імкнуліся быць падобнымі да шляхецкага адзення, таму што шляхта сваё адзенне не арнаментавала, і насілі белыя фартухі, белыя, напрыклад, кашулі, і, магчыма, гэта такое імкненне да падабенства, але, як мы бачым, вось адна кашуля пад ліпцы, адна кашуля злева лучнікі, і яшчэ адна кашуля лучнікі справа. Арнаментаваныя кашулі, іх большасць, канешне ж, і большасць на фотаздымках старых і музейных зборах. Гэта бліжнія ці дальнія бандары. Вось яшчэ новыя фотаздымкі з кнігі Ольгі Лабажэнскай «Экспедыцыя Вацлава Ластоўскага» 28-го году. І яшчэ адна цудоўная жанчына. Адразу трэба адзначыць, што амаль усе слуцкія кашулі арнаментаваныя на паліку і на плячы, гэта два бардзюры. І гэта абсалютная большасць, што мы бачым на старых фотаздымках, але акрамя гэтага часам могуць сустракацца
орнаментация может сустракаться на каўнерцах, на планцы спереду, и один есть фотоздымок на подоле. Вот, например, такие классичные абсолютно жаночие кашули, где мы бачим полик, верх рукава, тут коли есть планочка, а не просто пазуха развес, то на планочце, часом на манжетах, и один фотоздымок есть петицию з камеры, где есть орнамент по низе. Ну и тут так само вельми еще цікаво то, что кашуля ніжейшая за спадницу. Один такі сослучений фотоздымок. И еще хотелось бы отзначить, что в слуцких кашулях часом бывает вельми цікаво ушитый каўнер. Ён пришиты не от початку, откладный каўнер, а на оглеглости. Атрымліваецца ён пэўным чынам ляжыць. И ну так магчыма гэта зроблена таксама на нейкі шляхецкі як бы манер, магчыма просто так зручней, напрыклад, было носить пацерки, потому что там у жаночым слуцкім строе было заўжды вельмі шмат пацерак на грудзі, магчыма гэта просто зручней, потому что пацерки носились пад каўнер. Але ну такая есть адметнасць у кашулях. И каўнерцы звычайна в большасці сваёй не шырокія, и есть некалькі цікавых яшчэ здымкаў. Одна кашуля есть без каўнерцоў увогуле, и одна вось с брыжамі з лучнікоў. Таксама сустракаюцца зрэдку кашулі не з даматканага палатна, але пашытыя таким же, падобна, што таким же самым кроем, просто з крамнога матэрыялу. І яшчэ, ну тут і не вельмі добрая якасць кавалачак здымка, але адначасова сустракаецца такое, што носяць крамную кашулю альбо кофту на даматканую, а зверху яшчэ гарсет, такі тройны слой. Вось тут у девочки есть белая кашуля, тут это гарсет, и тут еще рукавы от кашули, такой справа пошитый. Так, сустракаюцца таксама розныя модныя кофточки і блузкі. Ну, дрэнны здымак з газеты, але бачна, што шмат жанчын ужо там на пачатку 20-го стагоддзя апрануты ў модныя розныя кофты з крамы, і толькі некаторыя носяць даматканыя. І яшчэ трошку розных кофт, гэта лучнікі на такі шляхецкі гарадскі манер. Вось яшчэ одна блузочка, такая кофточка. Самира Юхнина фотоздымок. Яшчэ одна з лучнікоў. Варкавічы. Важна, што калі сям'я больш-менш заможная, то дзеці ўжо ўвогуле амаль што ходзяць на гарадскую моду. Што дзяўчына, што хлопец, ужо і паяс такі скураны з нейкай бляхай, і дзяўчына з такім паясом, і з такой парачкай верх і низ, як сукенка, ці, можа быць, парачка кофты і спадніца. Усё в ботам, да. Ну и босы есть. Вот еще одна кофточка модная, такая блузочка. И тут вот еще со Слуцкого музея один кадр. Девчина так само в такой кофте. Апранутый, видать, на кашуле, бываешь, на каўнерах версия. Фотоздымок подліпцы, фотоздымок постки. Спадницы. Спадницы бывают тут самые розные, потому что насельніцтва было больш-менш заможным, и яны могли дазволіць сабе набываць крамны матэрыял не толькі там на гарсет або чапец, а на большыя нейкія рэчы, напрыклад, там на фартухі, на спадніцы. І спадніцы сустракаюцца самыя розныя, на фотаздымках іх дастаткова шмат. Напрыклад, ёсць спадніцы белые с темным краем по низе, есть белые с пришитым на отлеглости, с контрастной стужечкой. Есть спадницы просто темные одного колеру, шляхетский строй. Есть спадницы, вот так само просто темные, с розными нашитыми стужками по низе. Вот спадницы такие нейкие середнього, якби середньогрудної кольору. Будем просто разглядать подробязно, потому что вельми шматстайны строй,
і він складається якби з нейкіх таких базовых элементаў, але вельмі варыятыўна, і варыятыўнасць гэтая была дзякуючы таму, што была магчымасць набываць штосьці крамное, не толькі самаробнае. Потым спадніцы сустракаюцца ў клетку і палоску. Вось тут падобна, што нейкая, магчыма, палоска альбо клетка такая, што больш прасочваюцца вертыкальныя палосы, а не гарызантальныя. Трошку таксама тут бачна з кунсткамеры. Вось гэта. Такія бываюць спадніцы, проста ў цэнтральнай Беларусі яны бываюць клетчастыя, але, напрыклад, вертыкальная клетка, палосы в клетцы вельмі тоненькія і не сильно заўважныя, і большасць все-таки кідаецца ў больш гарызантальныя палосы, таму здалёк магчыма гэта ці палоска, альбо такая клетка падобная на палоску. Таксама ў некаторых мясцінах сустракаюцца вось тут на гэтым здымку паласатыя спадніцы домотканыя. Ну і ў клетачку значна больш іх трапляецца на фотаздымках. Вось тут час сустракаецца некалькі на фотаздымке у Сербова. Ось яшчэ адна. Тут дзяўчаты таксама былі, такіх бачна, што домотканых антыраках. Вынішчы вось падобнае таксама. Слуцкі раён. Вось тут такая клетка, бачна, што гэта клетка, але яна так выглядае, што як бы здалёк выглядае як палоска. Такія радугі. І некалькі спадніц выставы ў Нацыянальным мастацкім музеі. Гэтая спадніца ўпершыню бачыла, яна экспанавалася, а гэтая ўжо экспанавалася да гэтага музея народнай архітэктуры і побыту на выставе. Каляровыя такія тыповыя. Потым сустракаюцца спадніцы розныя набіваныя, з фабрычнай рознай тканіны набіванай, напрыклад, вось дзяўчат спадніцы ў клетачку. І што цікава, што нават дзяўчаты маленькія ўжо маглі сабе дазволіць там хадзіць не в адной кашулі і в чым-небудзь, што не шкада, а хадзілі в гарсетах, в спадніцах з набіванай тканіны, в хустах, ну то бок яны маглі сабе гэта дазволіць. Вось таксама спадніца адна з крамнога матэрыялу. І адна із жакардавай спадніцы. Тут не вельмі добра бачна на экране, але каго ёсць альбом фотаздымку Сербова, то тут добра бачна будзе на самім альбоме. Тут жакардавы малюнак тканіны, і ўнізе яшчэ стужачка прышыта. Ось тут бачна. Гэта ўвогуле дастаткова дарагая рэч в гардэробе была, і гэта адзіны фотаздымак такі з гэтага строю. І вось яшчэ адна такая спадніца цікавая, такое адчуванне, што ўвогуле куплёная недзе на кірмашы, таму што гэта яўна не ручная праца, гэта ўжо нейкая фабрычная тканіна, якую выкарысталі, альбо пряма, можа быць, прадавалася як спадніца яна. І ўжо маладая дзяўчына ходзіць у такой спадніцы. Фартухі таксама разнастайныя. Зразумела, што вось слуцкі павет, там выдавалі пэўныя тэкстыльныя тэхнікі, якія распаўсюджваліся, в прынцыпе, на всю тэрыторыю павета, і яны сустракаюцца і в капыльска-кветскім строі, і в ляхавіцкім строі, і часткова ў любанскім строі, дзесьці там Салігорск-Ганцавічы ахопліваюць. Але в сувязі з тым, што відаць, вакол Слуцка раней перайшлі на крамныя матэрыялы, то старых фартухоў на фотаздымках сустракаецца не вельмі шмат, але часам яны сустракаюцца. Напрыклад, фартухі бываюць вось проста белыя, фартухі бываюць з рознымі вышыўкай ткацтвам, і фартухі бываюць з ткацтвам з махрамі яшчэ панізе. І часам яны запрасоўваюцца яшчэ ў дробненькую складачку, як, напрыклад, в ляхавіцкім строі часта такое бывае. То бок яны проста складаюцца, там зверху клалі гарачы хлеб, напрыклад, яно трошку прыпрасоўвалася, і потым такой гармошачкай насілі. Вось, напрыклад, некалькі такіх вось фартухоў больш старых на пажылой жанчыне. Вышытыя вось арнаментаваныя два фартухі, яны абодва з махрамі. Тут можна
типові, як бруси і рушники. Часто в этой місцевості зустрічаються. Це ніки в вуглі загадочні, вище за колено. Щось таке. На імпровізація ніки. Ось, бачите, що шматбудова ткацтва. И такие уже фартухи с коронками, которые зроблены шевелком, але цікаво, що, як мені подається, що якраз таки ось коронки шевелком почали розповсюджуватися навіть разом з кришиком прикладно одночасово, і тому там, де узор вуголі на кашулях, наприклад, або на фартухах, на рушниках вишити кришиком, там часто коронки зустрічаються шевелкові. А де фартухи були більш старі, наприклад, ткані і орнамент геометричний, то там ось, якби, в тих прикладах там були просто махри або нічого. Потім ще один фартух середняков. Тут некие короночки по краю. И цікавая еще деталь, фартух с завязками, пришитыми из крамного материала. Трошку добавить крамы. Маленькие детали. Это традиционная мастерская культура в Беларуси. Я познала, это оригинальность. Да, самое цікаве, хорошо. Потом сострагаются фартухи просто белые. Видать, как белые кашули были такими модными, кшталту мещанских и разных шляхетных, то и фартухи сострагаются просто белые. Белые бывают с коронками только в низе, бывают с коронками только в середине по полотне фартуха, бывают и в середине, и в низе, и бывают еще разные нашитые тесемочки и отстрочки. Вот просто беленький фартушок под дикции. Фартушок с коронками у низе. Еще один фартух с коронками у низе, просто белый. Фартух с коронками у середине. Фартух с коронками и в середине, и в низе. Белый фартух некий светлый, принамсі, с защипами, с какой-то контрастной обшивочкой по низу. И вот еще фартух с некими нашитыми стужками. Видать, крамное полотно, потому что узкое. Ну, не полотно, в смысле, вуголь, крамное бавовняная тканина узкая. Потім сустракається ще особливо вельмі шмат, цілий масів темних фартухов, які гэта былі колеры, складана сказаць, было б цікаво это все прогнать праз программу, яка розпознає колеры, і поглядеть, что это могло быть, потому что аутентичных фартухов со случайно темных, с крамного материала я вживую ніколи не бачила. Все, что экспоновалось и в музее национально-мастарским, и в Слуцкім музее висит, это сучасные конструкции. Цікаво було б поглядеть як на аутентичные тканины. Але яны таксама бываюць розныя. Бываюць фартухи обшитые, темный фартух обшитый контрастной никой, тканиной альбо коронками с трех боков, бывает с нашитыми коронками у середине по полотну, бывает и у середине, и по низу, и бывает только в низе. Зараз я покажу. Это с трех боков обшиты, по низу, вот нашиты по полотну короночки, вот и в середине, и по низу, девчата подсутствуют. Ось тут так само і по самим фартуху, і по низе. І справа різні варіанти, ще і варіанти этого. І набивають набивані, ну, з набиваних різних тканин, не обов'язково вручну набиваних, але можливо вже фабричні, але їх учили фабричні, але і такі по типу набиваних. Ось, наприклад, фартух просто набиваний у кветочки. Бывает еще розные у полоску идут нашитые стужечки, ось по низу. Ось еще один набиваний. Некий. Ой. И ось еще два падеры. И тут еще фрагмент, это Слушниковского центра культуры, зараз ось
так само весь полосатий, і тут щось є ще зроблене, не вельми зрозуміло що, але бачно, що агульний якби, спосіб декорування, коли тканина темна, або по низі, або по периметру, або низі ще по низі некий бордюр такий посередині, за колено. І ще один цікавий фартух, це лєвніки на кермашу слузку, ось той. Ух ти. Подобно набиванные. Альбо бывают такие, продавались ранее еще купоны прямо для фартухов и для хустов. То магчыма гэта таксама такі купоны, які продавалися. І модныя яшчэ фартухі з фальбонай, таксама я заўважила, што там, дзе з'яўляюцца такія модныя блузачкі, там і адначасовыя фартухі з фальбонай. То бок фальбона не з'яўляецца адначасова в строї. І тут якби девочка такая якраз молоденькая, апранута уже так само по-модному. І яшчэ хацелася б адзначыць, што сярод усяго масіва фотаздымкаў дастаткова часта сустракаюцца жанчыны без фартухоў у рабочы нейкі момант. І нідзе няма на фотаздымках паясоў, ну, у жаночым строю. Потому что не носили или потому что... Магчыма, яны выйшлі з ужытку. І на той момант, калі ўжо фатаграфавалі, то просто якби іх, ну, яны в скрынях лежалі, але не носілі, таму што, напрыклад, гэты ўвесь строй ужо модны, скрамнога, і не хацелася апранаць якби такія больш старыя, маральна састарэлыя прадметы гардэроба. Магчыма, просто там і не носілі жанчыны, таму што, в прынцыпе, мужчыне ў строі патрэбны паяс, каб кашуля не болталася, туды не задувала, там ветер не гуляў ад шыі да ног. А ў жанчыны гэта спадніца ўсё сцягвае, і фартух яшчэ замацоўвае, і таму, магчыма, якби проста не было патрэбы. Вось. Таксама цікавыя розныя віды гарсетаў сустракаюцца. Звычайна, вось у нас такое першае ўяўленне пра слуцкі строй, гэта гарсет адмысловага крою, хустка такая адмысловым чынам вырезаная, і там шмат пацерак, напрыклад, да, все астатняе вар'іруецца. Але гарсеты, зараз я покажу, не такие, так само, не все так однозначно. Значит, гарсеты, я поглядела, сустракаюцца чатырох таких типов. Подоўжаны без выразу спераду, подоўжаны з выразам, вось класічна, як все ведаюць, з глубоким выразам. Потым ёсць яшчэ некалькі гарсетаў з неглубоким выразам, з таким сярэднім. І яшчэ ёсць адрызныя па таліі. Зараз паглядзім. Вось один гарсет, ён зусім без выразу. І это лучнікі, тыя ж самыя, ці якіх іншага типу гарсетаў мільён. Потым вось такі класічны гарсет, які бывае па-рознаму аздоблены, бывае без аздобу, але якби вось галоўнае, што тут ёсць, гэта ён мае вялікі выраз такі спераду, ну так зашпільваецца, а ззаду ён расхістваецца на, якби там і ззаду разрэз, і якби на две часткі разыходзяцца такія полы, якби. Вось яшчэ такі адзін здымачак. Это Камаровічы. Вось яшчэ дзяўчаты з-пад Слуцка. Вось тут добра бачна гэты крой. Ён часам бывае з такой стоечкай, з горлавінкай, а часам без. Але такі тыпово абсолютно. Можна яго яшчэ тут трошки хотела показать зблизу, як вшитые гаплики. Вот это вот шкантик, кто робит сам швея строи. И як вот пришиты петельки над стужечкой. Тут еще добре бачно, что он жаккардовые тканины. И из того, что я сустракала з описанием тканины, то это атлас и шелк часом. Ось такі яшчэ гарсет з кнігі «Экспедиція Вацлава Ластовскага» со стоечкой с такой. И яшчэ один я знайшла амаль такі ж самы на сайте Госкаталог РФ. Может быть, нават гэта какой-нибудь имен, просто им версии не фотоздымок, что ли. Я уже не поспела сличать. Ну да. Ну хотя, может, там повисит. Ну да, конечно. Ну, карацей, походу, это материал был. І неяк там був розповсюджений.
гэты гарсет без пашпарту на сайце там у іх, але тая ж тканіна, той же крой. Вось яшчэ адзін гарсет, таксама мне было цікава на выставе, я ўсё яго разглядала, не магла зразумець, аўтэнтычны ён ці не, потому что гэтыя вот сінія кантики, такие прямо нібыта з какой-то сучаснай кітайскай тканіны. Думаю, сума, ён аўтэнтычны. Расследаванне падказала, што ён аўтэнтычны, тому што ён ёсць в кнізе «Гарсет шнуроўка» вёс Казовіча, вось ён шаўковы. І тут бачна добра, што у яго домотканая снизу пошита тканина. Вось версии он такі весь дарагі, багаты. Вось другі яшчэ тип выреза спераду, так само падліпцы, але ён уже іншы вырез, тут не вельмі глыбокі. І такі фотаздымак не адзін, вось гэтай жанчыны таксама вось гарсет падобны, з падобным вырезам. Это вёска Паўстынь, 15 километров от Слуцка. И еще четвертый тип, разные такие, тут со складочками уже от талии, но это шлейфетский строй. Тут все, в принципе, такое познавальное, кроме, ну, для слуцкого строя, кроме этого гарсета, іншого крою, але еще один такий сустракається так само. Тобто, видайте, яны там и такие были, в принципе, бытовали. По материалах то, что можно поглядеть, все гарсеты больш-менш темные, альбо сярэдняй насычанасці. Материал з того, что сустракала я, шелк, атлас, альбо бывают еще просто некие такие, там, больш простые, баваўняныя. Одноколеровые бывают набиваны малюнок и жаккардовый ткач, ну, пераплетение текстильное. Там просто потом еще я додам, ну, додала, мы поглядим у колеры, что есть с аўтэнтычных рэчаў. Але в целом такое коротенькое описание. Бывают обшитые кантом и не обшитые, бывают с нашитым неким спереду декором со стужками и узиками, а бывает нет. И часом вось можно поглядеть, як цікаво апранаецца фартух на такі гарсет. Тут бывает, что пад гарсет, а бывает, что наверх просто. И тогда он выглядае нібыта спереду, и нібыта ён додали просто. Слухай, а до якого типу ти гэта гарсет относиш? Тому що я на эту фотку залипала, бачиш, тут нема застежки. Да, тут немає, ну, застежка тут Ну, вчиться все такое вот вражение, что он вот так вот Да. носился. вот тут застежка вчиться все. Просто Потому там что он пару продолженный, рамок. скованы под Да, да, там есть вот здымок с іншого ракурса, и он продолжен докладно. Вось, і в колеры то, что атрымалася знайсці, это с сайта Госкаталог.рф, не без пашпартоў, але відавочна, што гэта толькі такі в Беларусі толькі з гэтай мясцовасці былі. Это Слуцкі район, часткова Любанскі район, так, ну, сумежная тэрыторыя. І вось яшчэ два з кніг, старадарожскі яшчэ кавалачак. Таксама такого штыку, тут увогуле такая барановскі сісіс нейкі. Головные уборы. Таксама вельмі цікавая тэма, тому што здаецца, што вось все ведаюць слуцкі строй па хустках, па такіх адмысловым чынам закручаных, але і сустракаюцца наміткі адтуль. Вось гэта просто Слуцкі район з сайта Кунсткамер, там не пазначана, што за... вот тут пазначана з кніжкі «Жіночий костюм», написано, что подлипцы, але там просто в кнізе «Жіночий костюм» в Беларуси бывают поблытанные пашпарты неправильные. Ну, попередній подлипцы пишуть. Бачна, ось один тип намітки, і з трьох боків її добре бачно, зав'язана як шапочка. Буває ось другий тип завивання намітки з альбома Сербова. Тут бачно, что конец долги, ёсць як мінімум один. І яшчэ одна кніжка, один здымак з падліпцаў падобным чынам, як бы завязаная намітка, але не вельмі пазнаецца строй, таму што гарсет нейкі абсалютна штосьці новае. Магчыма, таксама штосьці набытана, альбо трэба шукаць, ну, спраўджваць, ці гэта правільны пашпарт, але па намітцы то як бы ўсё сходзіцца, але магчыма гэта нейкія тэрыторыі, не ведаю, падліпца напісана, карацей, ну, загадачны фотаздымак, вельмі цікава, калі хто-нибудь яшчэ знойдзе што-нибудь пра яго. Да, і паяс, я кажу,
варыянт завівання наміткі звёздкі сераднякі. В інтэрнэце, калі што, ёсць відэа прямо Марыі Мікалаевны Вінніковай, яна завівала калісьці намітку гэтую, і можна паглядзець. Такім жа чынам завязаная намітка і в музеі старажытнай беларускай культуры, і в Слуцкім музеі. Вось адна намітачка ёсць сераднякоў з махрамі і нейкім сказкам падобных што. І, канешне ж, хусткі. Але хусткі, яны, здаецца, калі вось іх не разглядаць, то ты іх адразу пазнаеш, і яны такія нібыта все падобныя, але яны таксама вельмі там ёсць розныя варыянты, як іх насіць. Значыць, адзін тып ёсць такі, яны завязаныя ўвогуле нібыта, ну, як бы без хвосціка, то бок як шапачка. І такіх дастаткова шмат. Вось яшчэ адна девачка сіра была. Вось гэта прекрасная акуліна. Крот. Сфера наш. Ёсць, калі хустка завязваецца і спераду выглядае такім жа чынам, але ззаду ёсць адзін